Добрый день. У эфира программа «Скажи, не молчи». У студии Светлана Смолонская и Татьяна Щербина. И сегодня у нас в гостях поэтесса, филолог, наставница белорусской мовы и литературы Алла Лаудовская. Добрый день, Алла Владимировна. Добрый день. Добрый день. Дякую, что приехали до нас. Когда мы обмерковывали питание, одразу ваша первая умова была, чтобы наша гутарка сегодня велась на белорусской мове, того, что вы на ее размовляете у житті, вам так легче. Мы, конечно же, выполняем ваше пожадание, однако одразу питание, а чему большинство белорусов не размовляют у звичайном житті по-белоруску? Как вы лечите? По-перше, у нас, в Украине, мова белорусская існує у двух варіантах – літературна і діалектна. І я б не сказала, що більшість розмовляє менавіта на русской мові. По опошньому перепису насельництва 54%, здається, 54,1% признали родну білоруську мову. А в некоторых регіонах, увогулі, здається, у Ганцевському районі 95% говорить на білоруській мові. Це одна така моя версія. Другая версия, махчима, связана с тем, что люди трохи соромеются. Когда взять людей пожилого возраста, то они не делят мову на белорусскую и русскую. Они делят мову на городскую и вязковую. Ну, вот, например, моя мама, мы ее забирали опошние годы життя до себе, и вот шли одну часть ее, и она там спынилась, и пытала, кольки годин. И вот она каже: «Здравствуйте, пробачьте, пожалуйста, кольки время?» Я кажу: «Мама, ну говори так, як ти говориш дома». А вона каже: «Ну я ж у городі, я ж по-городському». Ну ось, махчима, і так. А увогулі, мені здається, вітливий чоловік говорить на той мові, на якій до його звертаються. Коли до мене звернуться і будуть говорити зі мною по-руску, я буду розмовляти на русской мові. Коли по-білоруску – на белорусской мове. Ведомо, коли ведешь эту мову. Но коли попытаюсь по-английски, то пробачьте, я вас не разумею. А вы зауважали, что на вот белорусской мове, вот те самые диалекты, про которые вы сказали, вельми отрозниваются один от одного. Например, у Витебской области это своя оговорка. А уже действие на Полесе, там один от одного навод могут не разуметь. Ведомо, некоторых вот в Любанском районе, кажется, мясо, узел, вот мясо узел, у кожного по-разному. Например, я вот родом с Гродинщины, Дятловского района, и там есть такие слова, яких нема у житку вогуле, не те. Некогда я привезла своего будущего мужа, мама каже ему: «Уступися». И он так одышался. И она: «Уступися, подлога холодная». А «уступися» – это значит «обуй ступки», «тапочки». А «ступки» – это слово не усюды и есть. Вот. Як цікаво. Ну, вы свою любовь до родной мовы зробили своей профессией и стали наставницей белорусской мовы и литературы. Это был ваш особистый выбор, те, кто себе поуплывал? Ну, перед чем отказать, хочу вас попытать. Ну вот скажите мне, коли ласка, коли дети идут в первый класс, и вы их пытаете, вы хотите в школу, и вы почуете отказ? Ну, нет. Конечно, не. Да вы что? А больше, мне сдается, детей, которые в садику, они все хотят в школу. Я в школу не хотела. Мало того, не хотела. Меня туда приволокли сестра. И она меня привела в ту школу, закинула у коридор, наставница начала меня упрошивать: «Пройди в класс». А я тупала ногами, стукала руками: «Пустите меня до дому». Я в школу не хотела, ни в каком разе. Так отрымалось, что не хотела, але связала все житие с школой. Может быть, это был звоночек, что школа, но все житие. Но выбор был у меня мэтанакированный. Но я спочатку рыхтовалась быть наставницей немецкой мовы. Я навод читала книги без перекладного словника. А после я заканчивала восьмигодку спочатку в вязковой школе, Азеранская школа, Дятловского района, а в 10-годку перешла до Дворецкой школы. И там была такая наставница Шмыгин Ядвига Ивановна. И она меня уразила своей сердечностью, любовью до мовы. И вот за 2 года это был мой выбор наставницы, а я уже белорусской мовы. Ну, по нашей инсайдерской информации, вы фанатка родной мовы, так, культуры и традиции. Так вас представили те люди, ваши коллеги, которые вас пропоновали до удела в нашей программе. И вельми полюбили вашу творчесть. Мы кажем это слово специально, творчесть, потому что некие импрезы вы там ставили на своих занятках, на уроках. Расскажите, чем вы заохвачивали детей, каб яны полюбили
любілі мову і літературу? Ведаеце, я ўжо 15 гадоў працую ў бібліятэцы сярэдняй школы нумар 10 горада Салігорска. А да гэтага працавала ў 6-й школе настаўніца беларускай мовы і літаратуры. З дзецьмі маю стасункі да сих пор. І чым іх захапіла, мабыць, шчырасцю, любоўю да мовы. І вы ведаеце, не магла сабе дазволіць прыйсці на урок непадрыхтаванай. Не заўсёды хацелася знайсці нейкую ізюмінку, каб дзецям было цікава. І я вось памятаю, праходзіла Віталя Вольская Нестерка і задала пытанне. Скажыце, калі ласка, каго выбірае вот там галоўная гераіня? Юрася ці шкаляра? Ну, дзяўчынка адна ўстала, кажа, Юрася. Я гавару, а чаму? Ужо шкаляра б выбрала. Ну, таму што яна яго кахае. Я ўжо не памятаю даслоўна як. Ну, я бяру хустку, якая ў мяне вісела, апранаю на сябе, гавару. Ты што, здурнела? За каго это ты замуж сабралася? За гэтага беднага замуж трэба выходзіць, за багатага. А яна такая таксама ўключылася і гаворыць. А я люблю, толькі па каханні выходзіць замуж. Я кажу, ты ж яшчэ ні разу не спрабавала. Вось бяры там, вось гэта шляхетнага. Яна, не, не буду на дачу. А я ўжо так ўключылася, кажу, дачушка, я не аддам цябе замуж за гэтага шкаляра. Не аддам, лепей жыць з багатым. А яна кажа, дык ён жа дурненькі. Я кажу, нічога, дурным мужам управляць лягчэй. І вы ведаеце, клас, ён замёр. Ну, от маленечка, сценіровачка трымалася, усе ўключыліся, потом засмяяліся. Ну, і такіх нюансаў было шмат. Таралася заўсёды знайсці, ну, нешта такое, каб... Яны не прыйшлі на руку просто. Адказалі на пытанне, задала дамашняе заданне, заўсёды шукала нейкую ізюмінку. Ну, от цяпер я бібліятэкар. І ў нас таксама ёсць свая фішка, як у нас у дзяржаве дзве мовы, дзяржаўная беларуская і руская, так у нас у бібліятэцы. Мая загадчык бібліятэкі Алёна Міхайловна Цыган, яна гаворыць у асноўным па-руску, а я па-беларуску. І дзеці, як заходзяць у бібліятэку, калі яна дзесь ідзе далей, яны спачатку кажуць: «Добры дзень, Алла Владзіміровна», а потом: «Здравствуйте, Елена Михайловна». Угу. Калі я абслугоўваю іх, яны са мной стараюцца гаварыць хоць на трасянцы, но па-беларуску, а за Алёну Міхайловну больш па-руску. Ну, вы ўжо сказалі, што каб прывіваць любоў да мовы, да літаратуры, трэба, каб быў асабісты прыклад. Аднак, вы ж у пачатку праграмы сказалі, што ў школу вы не хацелі ісці, но мне здаецца, што вучыцца вы якраз такі любілі. Ну, а дзеці ўвогуле не вельмі любяць вучыцца, ну, у большасці сваёй. Можа, калі-некалі трэба выкарыстоўваць не толькі пернік? Вы маеце на ўвазе бізун, кнут? Ну, можна і так сказаць. Гэта парушэнне правоў дзіцяці, па-першае. Хай выхоўваюць іх бацькі, калі яны лічаць гэта патрэбным кнутом. А па-другое, тое, што пад прымуса ідзе, яно не ідзе ад шчырасці. Ну, скажаш таму дзіцяці, вучы. А калі яно не хоча, яго не прымусіш ніякім бізуном. Ну, мне только зацікавіць можна. Только зацікаўленасць у любой справе. Са школьнай праграмы 11 класа па беларускай літаратуры прыбралі раман «Каласы пад сярпом тваім» у Владзіміра Караткевіча і замянілі яго на «Чорны замак Альшанскі». Зразумела, што нашы змагары, ні вучні, ні школьнікі, адразу ж паднялі лямант, што культавы раман прыбралі з праграмы, выключылі. Давайте паслухаем, што наконт замены твораў сказаў дырэктар нацыянальнай бібліятэкі Вадзім Гігін. Когда мы роман «Колосы под серпом твоим» из школьной программы исключаем, это что мы делаем? Это была моя инициатива. Я докладывал об этом на Совете по исторической политике. Это любопытный, интересный роман нашего выдающегося классика Владимира Короткевича. Но школьная программа – это формирование определенной исторической памяти. То, как в этом романе, это художественное произведение. Каждый человек может с ним прийти, ознакомиться. Но то, как преподнесены события 19 века, там очень много вымысла, там очень много выдумки. Там различные реальные исторические персонажи показаны, да, в восприятии нашего выдающегося писателя, но не так, как они реально предстают из исторических документов. Поэтому мы заменяем на «Черный замок Альшанский», ну, не то что не менее выдающееся произведение, но в котором нет вот этих вот исторических перекосов. Ну, ці згодны вы с Вадзімам Францевичем у гэтым пытанні? Па-першае, скажу чесно, я вельмі люблю творы Владзіміра Караткевіча. Яго вось цитата: «Хто забыў сваіх продкаў, сябе губляе, хто забыў сваю мову, усё згубіў». Гэта вот як чырвоная, ну, карточка для мяне, па якой я іду ў жыцці. Ну, наконт «Каласы пад сярпом тваім», па-другое, я не гісторык, зразумейце, я не ведаю дакладна, што там неправільна. Даўно, тым больш, што перачытвала.
ну, у любым творы присутничає мастацкий вымысел. А по-третье, життю і дзе змены адбываюцца, магчыма, каб кругагляд павысіць учняў, замянілі на «Чорны замак Альшанскі». Цікавы таксама твор, экранізацыя была зроблена таксама добра на Беларусь фільме. І поэтому, мне здаецца, у бібліятэцы «Каласы пад сярпом тваім» ёсць. Хто хоча прачытаць, той прыйдзе, возьме і прачытае. «Каласы пад сярпом тваім» у любой бібліятэцы ёсць, у нас школьнай у адкрытым доступе. Прыходзяць, бяруць, чытаюць. А ці згодны вы, што школьная праграма гэта не толькі, вось як казаў Вадзім Францавіч, фарміраванне пэўнай гістарычнай памяці, але і выхаванне патрыятызму сярод моладзі? Ну, вядома, гістарычная памяць і патрыятызм, яны цесна паміж сабой звязаны. Немагчыма не шанаваць сваю гісторыю, не цаніць яе, каб выхаваць патрыёта. Поэтому згодна, это цесна звязана. А гэтыя якія прынцыпы вы ў сваёй працы выкарыстоўвалі? Ну, у залежнасці ад тэмы, якая была тэма, ну, заўсёды выхаванне пашаны да сваёй гісторыі, спадчыны, літаратуры і культуры прысутнічае. А што для вас асабіста ёсць паняцце патрыятызм? Патрыятызм для мяне асабіста – это любоў да сваёй радзімы, да свайго краю, да сваёй мовы, да сваёй спадчыны. Алла Владимировна, ну калі мы ўжо закранулі Караткевіча і яго творы, вы зараз у бібліятэцы працуеце, наколькі часта гэтыя кнігі бяруць вучні, просяць, дайце Караткевіча? Ну, ведаеце, увогуле сказаць, каб дзеці, гэта ўжо асобная тэма, шмат чыталі па-беларуску, я над гэтым б'юся і стараюся прывіваць, такога няма. Но ў асноўным бяруць, канешне, Караткевіча вершаваныя творы, яны зараз таксама праходзяцца па праграме, не памятаю, здаецца, ў 6-м ці 7-м класе, бацькаўшчына там дагарэў на небе небакрай. Но такого вот ажыятажу няма. А як увогуле вучні, ці часта наведваюць бібліятэку і бяруць кнігі, каб пачытаць не толькі па школьнай праграме? У нас увогуле вялікая школа, 1200 дзяцей, і бібліятэка у нас пустой не бывае ніколі. І мы з маёй Алёнай Міхайлаўнай стараемся для таго, каб дзеці чыталі менавіта не толькі праграмную літаратуру. Для гэтага мы праводзім розныя акцыі. Вось цікавая буклук акцыя, тая ж самая батлейка, якую я працую. Праграма, якую мы выпускаем аднажды в бібліятэкі, пазнавательна-развлекательная. Яна выходзіць у нас на двух мовах. Ну, назва па-руску, а ўже на якой мове, в залежнасці ад тэмы. І робім розныя цікавыя, ну, не ведаю, это больше, мабыць, цікава будзе бібліятэкарам. Калі дзіця бере кніжку, мы нават рабілі такія запрашальныя білецікі. Клалі на старонцы, скажам, 150 там, ці 160, а ў запрашальным білеціку было написано: «Запрашаем на мерапрыемства, якое адбудзецца там праз месяц». Каб праверыць, чытаюць дзеці ці не. Праз месяц мы праходзілі, мы праводзілі віктарыну, спецыяльна давалі прызы. Дарэчы, адміністрацыя нас заўсёды падтрымлівае ў гэтым плане. Выдзяляюць сродкі для таго, каб мы дзецям прызы купілі, нейкія падарункі. Цікавая вот эта акцыя «Буклук». Мне здаецца, она цікавая нават для сямейнага выхавання. Для таго, каб прывучыць дзяцей чытаць у сям'і. «Буклук» – это «Бук» – это кніга «Лук глядзець». То есть это фотосессия одной книги. Каб зарабіць фотосессию одной книги, ей трэба прочитать. Вось мы проводили такую акцию, и у Инстаграм, на школьном Инстаграм, проводили нават голосование. Но мы, их так оказалось шмат. Ну, кто зацікавіцца, можа у нашым канале «Аднажды бібліятэкі» паглядзець праграму, там усе буклукі выстаўленыя. Гэта дзіця павінна прачытаць гэтую кніжку, паставіць яе, сфатаграфаваць, но абставіць яе тымі некімі рэчамі, прадметамі, ну, некімі фішкамі, каб было зразумела, пра што ідзе гутарка. І ведаеце, такія былі цудоўныя буклукі. Адна мама, трэцякласніца, здаецца, яна буклук з дачкой на чырвоную шапачку напякла цэлы кошык пірашкоў, адзела дзяўчынку у касцюм чырвонай шапачкі, бацька апрануўся ў шэрага воўка. Вось такі быў фотаздымак. Жывая кніга прыроды. Это было зусім там і звяркі, дзе гэтыя дзеці іх толькі бралі, і малявалі, і статуэткі прыносілі, і дрэўцы самаробныя. Мы з Санькам у тэле ворага. Танкі былі, і зброя нейкая там было абстаўлена. Я магу пра гэта гаварыць бясконца. Дзед Мароз і лета.
з лівого боку усе, що показує клета, там, mm-hmm. значить, у когось були сланечники, у когось там босоножечки, а з правого боку там уже сніг, сняжинки mm-hmm. і так далі. Ну і книжка посередині. Тобто це фотосесія однієї книги. І діти вдома, батьки, коли хочуть захватити дитя прочитати, він може теж сказати, ось прочитай ту книжечку, і ось, що є у хаті, які є цацки, ті, які речі. Докажи мені, що ти його прочитав. Про що ця книга? Угу. І вельми цікаво, ми виділяли перше, друге, третє місце. Так йшло активне голосування, що ми не могли виділити ліпшого. Ну, сімейний буклук у нас ми розділили, і той, хто робив сам. І ми виділили дипломи першої, другої, третьої ступені. Так само все це можна поглядіти у нашій програмі «Однажды в бібліотеці». І виділили сімейний, батькам. Ну, ось адміністрація пішла на зустріч, і батьки, і діти отримали дипломи і подарунки. І це, от, мені здається, така реальна можливість у гульнявій формі привучити дітей читати. Угу. Їм було вельми цікаво. А після ми на цьому не спинилися. Ну, треба ж ті буклуки кудись діти, як кажуть, треба, щоб був з їх вибух. Ми зробили віртуальне подорожжя, ми виставили усі ці буклуки у бібліотеці по кругу, поділили їх прикладно перший, четвертий клас, п'ятий, дев'ятий і десятий, одинадцятий. І проводили ось такі екскурсії, подорожжя. Розмовляли з дітьми. Ну, ось ви бачите, перед вашими очами книга «Хліб – головний господар на столі». От як ви думаєте, про що вона? Ну, відомо ж, про хліб. Тут вони починають говорити, розказувати. Ми починаємо якби рекламу книги даємо, про що вона тут, як. А чому, як ви думаєте, колоски тут лежать у центрі? Діти розважають, відказують. І після ось цієї акції у нас була, повисилася вельми велика читаємость. І вони брали книги, все бігали, питали, а коли ще ми будемо робити ці буклуки? То ми вже з Альоною Михайловною вирішили, що тепер будемо робити тематичні буклуки. Ну, або тема природи буклук, візьміть книжку на тему природи. А я ще от хочеться поділитися, у нас у бібліотеці свято кожен день, уявляєте собі? Заглядуєш у інтернет, і кожен день там перелічується куча, який сьогодні день. День шоколада, день усмішки, да. День дякую. Так, ви праві. Ми вибираємо той, до яких ми можемо подобрати цікаві книги. У нас на столі стоїть одразу, от, допустим, «День слона». Ну, такі, от, не пам'ятаю, яким, по-моєму, лютим нізі. «День слона». Ми енциклопедію про слонов покладемо. Книжки, де є головний герой слон. Альона Михайловна мені ввогалі любить робити різні крижаванки, ребуси. Ось вони розгадують. На кожен перепинок у нас у бібліотеці ажіотаж. І кожен день хто-небудь прибігає і питає, а який у нас сьогодні день? І глядять, і книжки листають. Тоже добрий, легкий і добрий спосіб. І настрой підіймається. І настрой цікаво. Алла Володимирівна, ну я не повірю, що у школьній бібліотеці не відбувається ніяких жартів, казусів. Розкажіть. Відбувається. Особливо, коли діти беруть книги і забувають, який твор їм треба взяти. Ось був випадок, учень прийшов, сказав, дайте мені, коли ласка, Толстого «Війна і мир». Ну спочатку дайте мир, а війну я почитаю поздней. Або питали книгу, книгу о том, кому плохо живется. Некрасова, кому на Руси, кому на Руси жить хорошо. Хорошо, да. Ці питали книгу Кондрата Крапиви, хто засміявся перший, замість того, хто сміється опошній. Ну, інші були такі казусів шмат. А ми зараз зробимо невелику паузу, після чого знову вернемося в нашу студію. Покуль підписуйтеся на наш телеграм-канал «Скажи, не молчи». А всі наші випуски шукайте на YouTube-каналі «Беларусь-1». У ефірі знову програма «Скажи, не молчи». І у нас у гостях білоруська поетеса, фанатка білоруської мови і своєї справи, філолог Алла Лаудовська. Алла Володимирівна, ну, підтлумачимо нашим телеглядачам, чому ми зараз говоримо про бібліотеку, говорили у першій частці. Так здарилося, що по стані здоров'я у вас сапсувався зрок. Ви були вимушені покинути посаду наставника і з своєї родної школи перейшли у другу на посаду бібліотеки. І стали таким масовиком-затейником, коли можна так казати. Ведете і кружки, ставите спектаклі, привучаєте читати правильну, потрібну літературу, любіть країну, поважати і шанувати сімейні традиційні каштовності. Чи шмат у вас зараз прихильників? Ну, серед учнів. По черзі з того, що ви сказали. Я себе... Ну, масовиком-затейником не лічу. Ви правильно підкреслили. Я перейшла працювати бібліотекарем, але протягую
мыслить як наставник фактично, виховувати дітей, дійсно як наставник. І стараюся прививати їх любов до своєї рідної країни, до своєї рідної мови. І гуртки, ну, це не скажеш, що гурток. Я ганаруся тим, що у мене був такий учень. Можна я скажу про його? Можна, звісно. Учень Журавлєв Даніїл. І він, до речі, півтора години назад закінчив педагогічний університет з червоним дипломом. Зараз він працює у соціально-педагогічному центрі. Менавіта він до мене підійшов у 9 класі і пропонував: «Алла Володимировна, давайте ми з вами організуємо батлейку». Ну, я так легка на підйом, так само, говорю: «Даніка, ну що, як ця батлейка, що вона собою являє?» А він у храмі Свято-Покровським був там часто, працював з цією батлейкою. І ось по його ініціативі була створена школьна батлейка. І він 3 роки, поки я ще вчився, був директором цієї батлейки. Я при ньому була режисером, постановщиком, автором сценарію, але ніяк не директором. Тому що він організовував дітей, вони його всі вельми слухалися. І перший спектакль, коли я почала за цією батлейкою, я написала на основі білоруської народної казки сценарій «Мужик і жінка». Чесно скажу, діти сприйняли не захопленням, що на білоруській мові. Ми набирали тоді дітей у батлейку, і я їм пообіцяла. Я була згодна вже і по-руску. Я говорю: «Давайте, діти, так. Один спектакль, ну ми ж назвали вже батлейка «Білоруська хатка». Уже назву її присвоїли. Один спектакль гэты, от, зробимо на білоруській мові, а далі буду писати по-руску. Ну, могу, коли, допустим, що помилки, прошу наставників допомогуть». І ось гэта перша п'єска, вона була маленька по об'єму, мабуть, хвилин 15. Музика була підібрана, ну все, як треба. І вона створила некий фурор. Діти, які прийшли в бібліотеку глядіти спектакль, були у такому захопленні, такі були аплодисменти, і я ось після своїм гэтым не дадуть змахлявати ніде, і тепер ще студенти вищих навчальних установ, мої перші батлейщики. Кажу: «Ну що? По-русски буду писать? Чи все ж таки спиню всем белорусской мовой? Ой, давайте по-белоруску». Ну, вось я почала писать казки менавіта для батлеечного театра. И ганаруся гэтай батлейкой. Дякую Даніку Журавлёву, что он такую идею утворил. Мы с батлейкой шмат где были. Нам только 8 годов, вось 25 студеня будет. Рыхтуемся до свята, написала новый спектакль. Як заўсёды, у нас шмат глядачоў, у нас целый день. Спектакль. Директор завсюди заказує великий торт для всіх, відомо, віншує. І спектакль у мене, звичайно, повучального характеру. Це і замальовки, і жартовні некі сценки. Це віртуальне подорожжя в бібліотеку, де ми у ході спектакля даємо рекламу некій книзі. Не обов'язково на білоруській мові. Любої книзі, кого юбілей книги, чи автора некого. Ми з'їздили на обласний фестиваль «Чаровний куферик» дитячої творчості і отримали там диплом за життєвлення постановки виховавчого і познавального характеру сродками батлеечного театру. Ми навіть залетіли у Сморгонь, Сморгонський район, так само подорожничали. З гастролями. І, ведомо, можна і так сказати. Діти ходять з задовольненням глядять гэтыя спектаклі. І гэта ще один з сродкаў зацікавіць дзяцей беларускай кнігай, беларускім чытанням, увогуле мовай. Мы практыкуем, бывае, кавалачак спектакля пакажам і на самым цікавым месцы спынімся. А калі хочаце даведацца, што было з героямі далей, возьміце беларускія народныя казкі і глядзіце вось такую-такую. Так что ваши вучни не только батлейкой вас, так скажем, заразили, а лишь и YouTube-канал так само пропоновали вам створить, как вы так могли читать свои верши, а ты, кто хотел бы это послухать, вось выключали так, бы. А починалось это спочатку с того, что моя загадчик библиотеки Цыган Алена Михайловна и гэты Журавлёв Данік сказали, что: «Алла Владимировна, у вас заниженная самооценка, верши у вас цудовные, нема чего и складывать тут у куферочек», и закинули верш на конкурс «Я автор». У нас при Палаце культуры в Солигорске есть клубное объединение «Дар поэта», им керуя Галина Самуиловна Карака, и они организовывают каждый год, вось шукают новые таленты. І я перемогла на гэтым конкурсе. Вось, мені прийняли у клубнае аб'яднання «Дар паэтаў», і зараз ми выступаем на розных пляцоўках Салігорска, Салігорскага району, удзельнічаем у розных акцыях, у школах, у тэхнікумах, на святах розных. От на дзень аб'яднання Беларусі таксама выбіраюць пэўную колькасць. Паэты у нас, мы паэты.
И мы читаем свои верши. Люди приходят слухать, нас уже ведают. А у Союз письменника у вас уже приняли? У такие великие Союз письменников не приняли, и мы бы это не досягали, не настолько. Я не люблю, когда говорят, что я поэт. Я лечу, что я просто автор вершов. Поэт – это нечто недосягальное. Ну, мы про это еще крышечку позднее поговорим. Вернемся до вашего YouTube-канала. Назвали вы свой канал «Сёмуха». Так. Чаму миновито так? Сёмуха. Сёмуха – теплое слово. Это мое прозвище. Девочье мое прозвище – Сёмуха. Прозвище моих батьков. Мабуть, многие ведают, что Сёмуха – это у народе свято православной Троицы. Называется Сёмуха, потому что сёмый тыдень после Пасхи. Ну и як я пишу верши на белорусской мове и казки, могу назвать себя другим псевдонимом. Тут сам уже Бог велел быть Сёмухой. Но я думаю, что мои батьки были б рады, кабли были живые, были б рады, что я взяла себе такие псевдонимы. И прославляете свое прозвище. Так. Ну и, коллеги, мы тут такие философские темы закранули. А какое у вас, какие у вас отношения до веры, до религии? Я верующий человек православной религии. Ну, хожу в церкву. На жаль, не так часто, как хотелось бы. Побач с моим домом церква Святой Матроны Московской, побудована недавно. Утульный вельми храм. Хожу, соблюдаю все святы, зворочиваюся до Бога и, ведаете, лечу, что Бог мне помогает. Я просто отчуваю Его допомогу праз людей. Вот менавито праз людей. Потому что хвороб у меня шмат, не хочу про их говорить, а и шмат людей, сябров, которые мне допомагают в этом жизни. То есть, вот бывает, нема грошей на лечение. Бывает такое. А в учни былые, яких я просто учила белорусскую мову, литературу, собрали, принесли мне гроши. Одни у жнивни, одни у лютым тым месяце. Оплатили мне операции две. Ну, это про что говорить? Про то, что вы хороший человек, добрый человек, и что допомога николи не бывает маленькой, напевно, так? Это говорить про то, что мы все-таки выховываем щирых, доброзычливых детей. А расскажите нам, коли ласка, как вы на своем вузкоспециальном канале, ну, все ж таки, да. Сёмуха, белорусскомовный YouTube-канал, на котором вы читаете свои верши, откуда у вас такие недренные личбы? Больше за 1000 подписчиков. Да, 1052 вчера было. Как вы это робите? Поделитесь секретом. Нам это так само корыстно послухать. Как я зауважила, что как мне выходит новый верш, одразу з'являються нові підписчики. Я ділюся своїми віршами в Інстаграм. Стала свою зараз TikTok, туди закидую, там теж я Сёмуха. Ось люди, мабуть, один одному передають, і так ось повеличується кількість. Ну, уж немного. А що пишуть у повідомленнях, у коментарях, об чим просять, мусять? Вельми приємно читати коментарі, повідомлення, ні одного, як кажуть, грубого слова. Пишуть і по-русски, і по-білоруску. Вот в России один человек написал, никогда не представлял, насколько красивый ваш белорусский язык. Пишут, что душевные верши, пишут, что побывали у дзяцінстве. Дякуют. И чакают новых вершов. А география какая подписчиков? В основном это, конечно, Беларусь. Но есть люди, которые давно уже живут за межами. И я так разумею, не сумуют по своей родиме. Потому что есть человек у меня там с Норвегии некий подписался. Вот. Есть земляки Зазеран, из моей вёски, которые живут в России, в Украине, в Америке некоторые. Ну, вот таки, но таких мало. Там я не глядела, то 6% таких вот за мяжой. А все остальные – это родненькие белорусы. Недавно у нас была так само молодая блогер Ганна Клинцевич, какая в образе бабы Нюры записывая видео для TikTok и Instagram. Вы ведаете ее. И что тут важно отзначить? По-перше, она за короткий час вельми стала популярной у интернете. И ее ролики на тросяночце, как она сама сказала, глядят далеко за межами Беларуси. Ось у є широкая география. По-другое, она смогла монетизовать свои интернет-пляцовки, и сегодня ее баба Нюра зарабатывает больше, чем она сама. Послушаем. Вы сейчас официально блогер, вы зарегистрированы как самозанятая, платите налоги. Все верно. Можете ли вы сказать, что вы монетизировали образ своей героини, и сегодня доходы от видео с бабой Нюрой – это ваша зарплата?
Да, все верно. Конечно, я вот скажу, что для меня это все было незнакомо, очень страшно, потому что меня всю жизнь воспитывали так, что там заплати налоги, спи спокойно. А так как я в этом ничего не понимала, я не знала, как это работает, я очень переживала, очень много было встреч и с бухгалтером, и с юристом, то есть чтобы это все как бы действительно работало хорошо. Вот. Ну да, на сегодняшний день баба Нюра зарабатывает, наверное, даже круче, чем я. И круче, чем ваш супруг, можно так сказать? Да, знаете, вот это бабка. Ну, гісторія така амаль, як і у вас. Яна сама, по-перше, не хотіла гэта відео нікуди розміщати. Гэта подружка закинула у інтернет перший ролик, ну і пішло-поїхало далі, а потім і гроші почали капати. А ви ще не думали про те, каб заробляти за кошт своєї сьомухи? Ведаеце, грошы зарабляць гэта добра, яны б мне не перашкодзілі. Але на гэта ж трэба час, а вольнага часу мне няма. Ну амаль што няма. Я акрамя таго, што і бібліятэка, і батлейка, і мы выпускаем з Алёнай Міхайлаўнай аднажды бібліятэкі, і гэтая акцыя яшчэ, і грамадскі інспектар па ахове працы, пажарнай бяспецы, это таксама вялікі аб'ём работы. Ну можа, як пайду на пенсію, і не змагу працаваць, хаця спадзяюся, што не хутка пайду на пенсію. Тады можа буду сёмуху. Ну, неяк. Развіваць. Навошта тады вы займаецеся гэтай справы? Якая мэта? Ну, як навошта? Я хачу, каб наша родная мова гучала. Чым больш людзі будуць чуць родную мову, тым больш будуць бачыць, наколькі яна нас прыгожая, пявучая, мілагучная. Дарэчы, мабыць, не кожны ведае, што наша беларуская мова па мілагучнасці сярод усіх моў свету займае другое месца. Гэта ж гонар і пашана. Ну, а по-другое, это мое хобби. Вы ведаете, ж не то, что села и пишу верш. Мне треба, каб пришло некое натхнение, некий, каб атрымаўся штуршок. Вось, шла со своим собакам, гуляла, иди хлопец с девчиной. И она спотыкнулась, так послезнулась, она говорит, ой, и он, что с тобой? Она, ну что, послезнулась, зима, и у меня пошел верш. Что с тобою? Со мною зима. Бачыш, гостик сабе запрашае, прыгажэй жа здаецца, нічога няма, глянь, прастор беласнежнага раю. І гэтак далей, ну, то есть, некі штуршок праходзіць, і я тады пачынаю пісаць. А от пад прымусам, па заказу, калі мне просяць напісаць некі верш, ну, не атрымліваецца мені. Ну, відаць, это таксама нешта зверху. Ну, а ўвогуле, паэтычны талент і жаданне пераносіць свае думкі на паперу, складаць іх у радкі, яно, калі да вас прыйшло, калі ён прыйшоў да вас? Давно вы яго ў сябе адкрылі? Вы ведаеце, так цікава склаўся лёс. Я даведалася не так давно, на жаль, не ў маладосці, што Анатоль Константинович Клышка, вядомы беларускі пісьменнік, аўтар буквара, это ж трэба беларускі буквар для школ, он 40 выданняў выцерпіў. Гэта мой сваяк. Я даведалася выпадкова. Ну, я ведала, што моя мама родам з вёскі Данеек, там вельмі шмат Клышка, ну, можа, дзесьці там аднафамільцы, ці што. І мне просто аднойчы трапіла ў руку кніга, яна да нас прыйшла ў бібліятэку, беларускія казкі, якія расказаў Міхал з вёскі Данейкі. Я за гэту кніжку гадоў 8 назад дадому, да мамы, кажу, мама, а што гэта вот пра тваю вёску Данейкі, які там у вас быў Міхал? Мама, а хто напісаў гэту кніжку? Я говорю, Анатоль Константинович Клышка. А, гэты Толік, што хочаш напішаць, таленавіты. Ну, мама просто была жанчына недукавана. Я говорю, які Толік? Маёй бабулі. Родны племеннік, мая мама двоюродны брат, а мне ўжо неяк атрымліваецца, мабыць, двоюродны дзядзька. І вось мне мама сказала, што іх увогуле была таленавіта ўся сям'я. Міхал брат філолаг вядомы, а яшчэ адзін, от я не памятаю дакладна, мабыць, Павел, я от не памятаю, як яго завуць, ён пісаў вершы. І мама казала, што ў вёсцы Данейкі, там ёсць дуб каля возера. І, гаворыць, збіраліся аднавяскоўцы, і ён пад гэтым дубам чытаў свой вершы. Вазіў недзе ў Мінск, но она не ведае, друкаваўся ці не. І ў 21-м годзе памёр Анатоль Константинович, вось, два дні дажыў да свайго дня нараджэння. І неяк так атрымалася, што менавіта пасля яго смерці у мне сталі пісацца ісці вершы. І я думаю, што можа спрацаваў якісь ген. Ген? Гэта ў вас сямейнае. А да якіх тэм вы звяртаецеся ў сваіх вершах? Розныя тэмы закранаю, тож у залежнасці ад таго, што прыходзіць. Мені вельмі шмат вершаў, менавіта звязаных з тэмай малой радзімы, родных мясцін, прыроды, філасофскія разважанні. Не абыходжу тэму і кахання.
Поспробовала писать себе в разных жанрах. Баллада про одиноту, есть баллада, есть троялет, есть байки. Как не заблудиться в виртуальном свете, осторожно при знакомстве в интернете. Она великая, но цікавая. Вельми всем подобается, послухайте меня на YouTube-канале. Вот. И удалая рыбалка про мужчин, которые ездят на рыбалку, неведомо чего, можно удочки не брать. Как прилады не гублять, можно на рыбалку их не брать, концовка. Ну, то есть, спробовала себе в разных жанрах. Про счастье, разважание вельми шмат, про життё, про одиноту. Ну, про собаку своего, Чарли. Мы еще поглядим. Цікаво. На вашего собаку. Обов'язково поглядим. А что для вас лепей? Что лепей для вашей творчести? Вёска ці город? Что выбираете? Ну, я думаю, ж вёска. Вы ведаете, не часто зараз бываю в вёсце, только на Радоницу, фактично. Ну, и еще летом хатка засталася, но у неё никто не живе. Это про вашу малую родину вы про мою родину, Озераны. Ну, там, глядит сестра, она с Бараныча 50 километров уехать, и они туда приезжают на выходные больше, хотя, ну, как дача, фактично. Я приезжаю, далеко мне. Покуль я могла водить машину, мне было легкое село и поехала. Теперь с этими пересадками на тягнику до Бараны, с Бараныча на Лидве, и еще треба идти пехотою по густым-густым лесе 5 километров. Ну, редко теперь бываю. Ну, коли бываю, меня там нараджаются за счет. Накрываю вас там, так? Да. Ну, сегодня белорусы шмат вандруюць по Беларуси. Что бы вы раили поглядеть в Солигорску? Что там есть цікавого? Солигорск – молодой город. Ему 65 годов. Но я лечу, что заўсёды у каждом городе есть что поглядеть. У нас у Темлику. Ну, коли так вот одразу сказать. Дарыч, коли вы приедете, есть у нас туристическое бюро, и на вот автобус вас повозите, все, все да покажа. Ну, на что бы я звернула увагу, это на Свято-Покровский храм. Он находится в вёсце Чижевича, это уже рыса города. Ну, это, туда я так само часто хожу. И он 1795 года. У нас есть храм, как я уже сказала, святой московской Матроны. Храм Святой Варвары, такие маленькие город, вот такие храмы, великий храм Роства Христова. До речи, каля этого храма мы каждый год со своей батлейкой, мы супрацовничаем с православным братством 8 липеня, удельничаем в мероприемствах свято кохания, любви и верности. И так само ставим спектакль. Столько глядачов приходят маленькие, с задовольнением. Вот поглядеть это можно храмы. А у Вогуля я бы сказала, что Солигорск, он зеленый, чистый и утульный город, компактный. Но могут показать вам помник шахтера, який стоит, ну, вот, як символ города. Мемориальный комплекс «Камень», первый камень, где было написано, что тут будет закладен город Солигорск. Ну, поглядите, все знайдеться, что. Зрозумела, дякую. Ну, я думаю, что нам хопить информации, как побудовать туристичный маршрут. Так. А мы покуль зробим невеликий перепынок и потом вернемся в нашу студию. Нагадаю, наш телеграм-канал «Скажи, не молчи». Подписывайтесь, пропановывайте нам гостей и задавайте свои питания. Мы на связи. Алла Владимировна, вы шмат часу проводите с детьми, а дети, как вядома, это наша будучыня. А якой вам бачится будучыня нашей Беларуси? Ну, беспрэчна, будучыня Беларуси бачится светлой. Ведаете, мне пашанцавала, мабыть, у жыцці я не сустракала кепских детей, или так можно сказать. Все дети, с якими я працавала, яких я вучила, с якими працую зараз, это дети, якія ведают, чего они хочуть, до чего они імкнуцца и рыхтуются, ну, далей застаться в Беларуси, працавать тут, вучиться, створать семьи и так далее. Таленавитые, шмат таленавитых детей. Поэтому какой же может быть Беларусь по-иншему? Только счастье. Только светлое будущее. А перед программой вы сказали, что не любите вспоминать 20-й год. Чому? Я человек миролюбивый и вельми боюсь войны. И у той час боялись, что может отрыматься военный переворот. Война. Так. А по ваших назираниях, молодь застается у маленьким Солигорску, ці все ж імкнецца збегчы у столицу? Ну, ведаете, про всю молодь я сказать не могу, за всех. Справа в том, что в Солигорску есть средние специальные навучальные установы. И кто учится, например,
у коледжі, то після хоче отримати, мабуть, і вищу едукацію. Поэтому вони їдуть у Мінськ. А многі одразу після 11 класу поступають в відомі університети. Ну, хтось ворочається. Бо ж коли професія зв'язана з професією шахтера, не отримали, то відомо ж, куди їм їхати. І вони ворочаються назад в Солігорськ. І таких, до речі, дітей, яких я ведаю, ну, немало. В учнем їх немало, які горно-хімічним коледж закінчили коледж, добре працюють, поулатковались і сім'ї побудували. Хтось ці приїжджає в Мінськ, замуж виходить, хтось ці пропонував працю на неким підприємстві. Застаються і в Мінську. Без роботи, наскільки я відаю, у нас нема. Ну, є працівне місце, хапає. У школу до нас приходиться, і наставникам так само латкуємо. Ну, а ваше, було б жадання. Ну, а ваші вихованці, ваші навученці, я не знаю, вертаються у школу? Може, комусь ви передали свої веди, і вони так само стали наставниками? Ну, може, не наставниками, але ось я гонорюся вученицею. У мене була така Кацуба Вольга, вона, мабуть, мене чує, вона працює у школі мистецтва, і вона там театральний режисер, постановщик, так само займає завсюди, бере гран-при на всяких конкурсах, фестивалях. І вона так читала вірші мені на уроку, ну, відказувала, що якщо була відзнака не 10, а 20, то поставили 20. Її навіть в учні аплодували, наскільки вона от вразна, пригожа, викладаючи душу, читала. А некоторі, многі беруть на керування і ворочаються так само. У нас у 10-й школі вернулися былые вучаніцы настаўніцамі пачатковых класаў. Ось мой гэты Данік Журавлёў, ён працуе педагогам сацыяльным апантанна у сацыяльна-педагагічным прыюце, хаця мог прыйсці да нас в школу 10-ю, но ён сказаў, што там дзеткі, якім трэба больш клопату і больш пра іх клапаціцца, чым у школе. І ён лёгкіх шляхоў не шукае, мы з яго часам і жартуем. Мама яго казала, хай мені прабачыць, што каб можна было, ён бы ўсіх гэтых дзяцей дадому прывёў бы. Вы ўжо так расхвалілі гэтага Даніка, што нам стала цікава нават запрасіць яго да нашу студыю. Цікавы чалавек. Зараз я ведаю, што ён рыхтуе артыкул у часопіс «Абразаванне меншчыны». От, ён цікавы, грамотны, адукаваны. Ну, толькі вот другі год працуе. Ну, у Салігорського так само ведаюць. Алла Владимировна, ну, слухаю вас і здзіўляюся. У апошній час, які ми чуємо розмови, що статус наставника, ён такі, скажімо, не такі високий, як був раней. А вас ми слухаємо. І павага, і пашана. Ведаєте? І чудові відносини з дітьми. Цудовні. От я ганаруся тим, що скільки б не працювала, мені навіть ну, не дали ніяку мянушку. Ну, звичайно ж, буває, діти дають мянушку. Я не заважила, каб у нашій школі наставники мілі мянушку. Ті діти ось такі приходять до нас у бібліотеку, і у батлейку, і здиматися у програмі, і помощники. І, ну, всі говорять, що у нас найліпші наставники у школі. Студень – гэта цудовний місяць, чаровний, можна сказати. Шмат дзівосних святов. Які жаданні ви загадували в гэтае свята? Новагоднія, на Раство? Ведаеце, мені заўсёды два жаданні. Я загадваю два. Ну, першае, я заўсёды хачу, каб быў шчаслівы і здаровы мой сын. Каб ён нарэшце жаніўся і падарыў мне ўнукаў. І каб я пабачыла сваіх ўнукаў. Гэта ключавое слово, таму што я заўсёды прашу ў Бога і на Новы год, каб ён мне даў магчымасць больш бачыць гэты свет для таго, каб я магла працаваць. Таму што, калі я не буду бачыць, для мяне гэта, ну, я не ведаю. Ну, можа, я чымсьці займуся. Буду пісаць вершы, но я хачу працаваць. Поэтому мне трэба бачыць гэты свет, каб працаваць. Ну, патлумачым, што вы б ўжо і зараз маглі не працаваць, так? Магла б. Ну, мне пакуль што трэця група інваліднасці, но мне прапанавалі другую, але я змагаюся, людзі дапамагаюць, я змагаюся за свой зрок. Де в окулярах, де з лупою, де як, я працюю. І увогалі йду по житті з усмішкою. Коли ви спитаєте любого, хто мені відає, мені без усмішки ніхто не бачить. Чого раю іншим? Допомагає. Давайте поглядімо невеличке відео з вашого каналу і потім зададімо питання, а може ви його просто нам прокоментуєте. Чарлі, ти любиш білоруську мову? Скажи, любиш? Чарлі, скажи, любиш білоруську мову? Молодчина, Чарлі, дай лапу, Чарлі. Той молодець, а моцно любиш білоруську мову? Всім треба її любити?
Скажи, Чарлі, всім малайчина, дай лапу, дай. Подписывайтесь на мой канал Сёмуха и слушайте милогучную белорусскую мову. Да, чудово, люблю своего Чарлі. Собака так само нам дался, ну, как бы сверху, эта собака, потому что у нас был собака, некогда муж привез его так само приблудный, он прожил у нас 17 годов. И уявить себе, что жить без собаки, когда он у тебя был, вельми складано. Когда той помер по старости, ровно на 40-й день я в интернете увидела объяву у группе «Допомога лабрадорам», значит, что вот много нехто выкинул эту собаку, он ни до кого не подходил. У него такие были кровавые раны на шее. Там, видать, ланцуг упился, кровавили, но волонтеры его лечили антибиотиками, все, но потом ему было куда девать. И они кинули вот клиш, может, кто заберет. Это было 30 снежня, накануне Нового года, на первые дни. И мы поехали с сыном в ночь, в один ночи, за, я кажу, за 3-9 земель, приехали в Минск. Это Чарлі не хотел лезть в эту машину, там не, собака... Не совсем лабрадор, как нам уже сказали. Нам ну, прихожий ровно. Вельми. Вы ведете, памятаете, может, есть родки такие, что бывает тело дворняги, а сердце чистейшая порода. Ну, вот, Эдуард Осадов. Да, у Осадова Эдуарда. Памятаем. И это сапраўды собака, вот такого сердца чистейшей породы. Теперь сын пошел жить особенно, и мы вот делим весь час собаку. Сегодня вот он, я приеду от вас, а он у меня. Вот он будет 4 дня у меня, после у него будет, с ним развитываться. 2024 год у нашей краине объявлены годом якости. Какие планы у галіне якости вы для себя наметили? Ну, видите, чудовный год, год якости. Коли якостно будут учить наставники, якостно лечить докторы, якостно працевать библиотекары, то вот вам и светлое будущее. И для себя какие я планы? Ну и далее мы будем протягивать с моей Аленой Михайловной працевать якостно. Хотя мы, дается, и зараз працуем якостно. Створать некие новые проекты, идеи для того, как дети хотели читать, им кнулись до книгу, как выховывать у их соправных патриотов. Людей, которые любят свою родину и ни на что ее не променяют. Чудово. Ну и наприкінці вам самое складанное питание от нас. Мы попросим вас почитать нам и нашим глядачам той верш, у яким, на ваш погляд, адлюстрована вся ваша сутность. Коли б у меня попытали, чи счастливый я человек, я бы сказала, счастливый, не глядячи на страты, беды, кучу хвороб. Потому что счастье – это не життё без бед, несчастья. Это стан души. Я весь час отчуваю себе счастливой. Где живет счастье? Напевно, у хаты. В той, у якой народила нас мати. Неде сховалася там, назирая. Кто его хутка тут отшукая? Где живет счастье? Во усмешках дитяти. У клопотливых руках батьки, мати. У чыгунку смачной стравы бабулі, в казках, якія рассказывал дядуля. Где живе счастье? В очах закаханных, родных до болю, щирых, отданных. Светятся в очи от счастья искраться и вымушают весь свет усмехаться. Где живе счастье? Вядома ж, у сердца. От теплыни его легко согреться. Коли знайшли у яго, беражите. И дякую Богу за счастье, скажите. Ось я дякую Богу за счастье, якое он мне дал. Дякую вам, Алла Владимировна, что вы приехали до нас. Дякую за эту размову и пожартовали, и повспоминали. Мы, конечно, жадаем вам творчего плену. Дякую. Новых подписчиков на вашем YouTube-канале. Ой, вельми хорошо. Новых читачов у вашей библиотеки. Ну и нехай ваши особистые мары об том, как як мага болей бачить этот свет, яны здійснялися. Щиро вам дякую. А мы, Тетяна Щербіна и Светлана Смолонская, развітуємося с вами до наступного эфира. Всего доброго. До побачення. А зараз говорить Алла Лавдовская. Жадаю усім глядачам ісці па жыцці з усмешкай. Паверце, гэта вельмі дапамагае ў жыцці. Любіце сваю краіну, шануйце і цаніце сваю гісторыю,
спадщину і, відомо ж, мову. Пригожих мов відомо шмат у світі. Я ж нашу, білоруську, люблю. Нехай квітніє мова на планеті і радує народ наш і землю. Алла Владимировна, гэтую цудоўную карціну намаляваў штучны інтэлект. І па традыцыі, як і нашых іншых гасцей, мы папросім вас пакінуць нам нейкія пажаданні і свой автограф. Добра. Я жадаю всім здійснення світлих мар і літу тінь.